моя страсть, my passion — гэта метро. Боже, як ты смачна про гэта распавядаеш, я не могу. Ну, бо гэта смачна, ты ж разумееш. Ну, это просто сексуальна. Ствараеш з нуля станцыю, якая реально вось ужо будуецца. Вау. Вера, гэта не Мінск, гэта Нью-Йорк. Типу, привыкай. Калі я таки приехала, у меня просто кроў з вачэй пайшла. Это толькі ў наших краінах закопваюць мрамор под землю. Блин, можа реально опусціць руки і кінуць гэта дурное і зрабіць сваё жыццё лягчэй. Але я не здалася. Усім прывітанне, меня зовут Татьяна Тямчук, і гэта падкаст «Праца Ваца». Вера, давай с тобой пачнем з таго, што ты так раскажаш, дзе ты зараз увогуле. Я зараз жыву у Нью-Йорку, і я працую ў якасці асістэнта архітэктара у арганізацыі, якая займаецца ўсім публічным транспартам у Нью-Йорку. Гэта MTA. І вось, я працую менавіта на, гэта называецца Subway Station Program. Я працую над праектамі, якія звязаны менавіта са станцыямі, як асістэнт архітэктара. То бок я нават хутчэй за ўсё, гэта таксама дзіўна, бо калі я прыходзіла сумоўе на гэту працу, пазіцыя называлася як асістэнт архітэктара. І як бы я разумею, што такое архітэктура, бо у меня ўжо ёсць бэкграунд архітэктурны. Але як па факту меня ўзялі на гэту пазіцыю, но мне далі тайтл зусім другі. Я працую зараз як project lead, гэта кіраўнік праекта. То бок я такая, што? Ну, типу, ну да, асістэнт і кіраўнік, То бок зусім. Таму мне гэта был такі нармальны канфьюз, калі я прыйшла і зразумела, што ад архітэктуры там просто амаль нічога няма, акрамя таго, што я просто разумею, што такое чарцяжы, я умею іх чытаць, я умею іх правяраць, мне трэба каментарі оставляць, типу, нейкія там памылкі шукаць. І ў той жа час, як бы таксама у маей responsibility. Мне ўсё гэта англійскае слова. Нормально, я думаю, зона адказнасці. Так, да, у моей отказности то, что я выезжаю на инспекции, то бок я их провожу инспекции, то бок принимаю працу. У Нью-Йорку нічога новага амаль не будуецца. Тут все трэба фіксаць тое, што ўжо даўно пабудавана, бо метро гэта просто тут. Калі такі прыехала, мне просто кроў з вачэй пайшла, бо як я помню бачыла гэта метро. Пацукі, так это, ладно, пацукі это еще нават. Тут такога набачышся. І, ў прынцыпе, тое, што ты не адчуваеш, што гэта метро, яно для людзей. То бок, як у нас прынята у постсавецкіх краінах, тое, што метро гэта просто дворцы под землей. Там, да, вот у нас были такие шутки у моей милой працы, калі я ў Мінску працавала, што это толькі ў наших краінах закопваюць мрамор под землю. Типу, настолькі гэта гучыць. Ну, да, фактично, да. Это трэба было показать всему свету, то, что метро у Москве, там, у Киеве, у Мінске просто лепшае ў свеце. Таму і мы так ставімся да гэтага. І калі я працавала там, то было першае месца было гэта, конечно, думаць пра пасажыраў, пра кліентаў, то бок ты робіш для іх асяроддзе. І калі я приехала сюды, я такая, гэта офігенскі функцыянал просто. Это тэхнічна настолькі ўсё прадумана, гэта вельмі старое метро. І як это ўсё працуе па секундам, гэта вау. Гэта вось такі тэхналагічны бум у маёй галаве быў. Але ў той жа час як эстэт, як архітэктар, я глядзела на гэта ўсё, думаю, бляха, тут пра людзей ні слова, ніякім бокам, бо это реально жудасна. Але вось такая сітуацыя, да. І я трапіла ў гэта метро, і, сэнсе, ў гэтую арганізацыю, якая займаецца, то бок мы робім рэканструкцыі розных частак. Это можа быць нейкія кампаненты станцыі ці проста уваход у метро. А в асноўным тут шмат вельмі ветак метро, якія наземныя. Як бы мы звыкліся, што гэта ўсё пад зямлёй, закапаны граніт у землю, ўсё прыгожніка, а тут шмат всяго наземнага. І яны все металічныя, все такія ржавыя, страшныя, і там нават не ўсё гэтымі голубямі абосрана. Там ўсё, такое прямо ж. І мы вось фіксуем часткі, напрыклад, уже зусім заржавелі некаторыя там лесвіцы, і нам трэба іх памяняць, мы перакрываем. То бок я як кіраўнік праекту, я больш са стороны з кліента, з стороны пасажыра. Я думаю, калі мы перагародзім вось гэты кавалачак увахода, напрыклад, для рэканструкцыі, як будуць адчуваць пасажыры, як мне трэба так перагарадзіць, і гэты барыкады, якія мы закрываем, як яны не будуць яны памехай, як бы нават пра тое. Окей, я разумею, напэўна. Я калі з урбаністамі размаўляю, я вельмі шмат вот этой вот гісторыі чую пра тое, што яны думаюць пра то, як, я не ведаю, эрганамічна гэта, напэўна, не тое слова, да? Вот, типа, як это будзе
для досведу вот этого менавіта чалавека ў горадзе. Так, это так і працуе. Тут нават ведаеш, што ў нью-йоркскім метро вельмі шмат бездомных людзей, і для іх метро гэта як дом. То бок калі на вуліцы халадно, яны могуць сабе правесці спакойную ноч там, паспаць. І вось нават калі мы робім гэтыя барыкады, закрываем частку станцыі, то нават такія ёсць пункты, што нам трэба падумаць, каб не было там каких-нибудь уголочкаў, закрамочкаў, дзе можа чалавек пайці папісіць, ці можа там паспаць дзесьці, ці, напрыклад, такія острыя там углы небяспечныя. Мы ўсё гэта павінны думаць менавіта, як пасажыры сябе чуваць. Не будзе гэта бяспечна для іх, комфортна, як потокі рухаюцца на метро, ці будзе все окей. І вось ведаеш, гэта такі новы досвед, бо я не праектую больш метро. Я просто як менеджер, больш такая менеджерская пазіцыя, а такога досведу ў мяне ніколі не было. То бок я-то сама па натурі, такі планіроўшчык, то бок я люблю арганізоўваць все для сябе, але тут мне трэба арганізоўваць гэта для другіх людзей. То бок табе дадалося вот этого менеджерскага досведу, тому што больш... Окей. Я шла якась архітэктар, думала, буду нейкі чарцяжы там можа рабіць, якія-небудзь настройчкі там туды-сюды. А тут бам, ты менеджер по факту. Ты сапраўдны менеджер, все. То бок я пересылаю туды на гарячая картошка. Ведаеш, я атрымоўваю нейкае пытанне, нейкую праблему, і я павінна знайсці, хто яе вырашыць. І я просто гэту гарячую картошку перакідваю туды-сюды, а ты разумееш, што чалавек новы. І я сюда ж приехала 2,5 года назад. І для мяне, то бок я ўсё яшчэ пакутаю з разумением англійская мова, акцент, все гэта, то бок ты пастаянна такі синдром самазванца, ты не адчуваеш себе адэкватна, ты еще на такую пазіцыю трапіць, што ўвогуле думаю, што, а чым вы людзі думалі, калі наймалі архітэктара на пазіцыю менеджера? То бок, напэўна, вы нешта мелі рацыю, бо некто набирали, как бы. Да, гэта такі, я трапіла сапраўды ў вельмі унікальны кейс на гэтым усім цей, таму што гэты дэпартамент, у які трапіла, ён новы, можна сказаць. І там новы увесь менеджмент, новае руководство. І моя дырэктарка, я заўважыла пра то, што яна збірае каманду з вельмі рознымі бэкграундамі. То бок у нашым дэпартменце я была толькі другім архітэктарам. Ассистентом архитектора, потому что я не могу назвать архитектором тут, бо я не имею лицензии архитектора, да. Тому ассистентом я могу працаваць. І атрымоўваецца, што архітэктара я была другім архітэктарам, потым яшчэ прыйшло 2 чалавекі. Астатнія людзі у нас інжынеры, інжынеры по civil engineering, што гэта такое? Гэта грамадзянская, можем так і пакінуць. Што ты зразумела, вельмі civil engineering. Да, яны інжынеры, якія... Чарцяць чарцяжы. Не, нас ніхто не чарціць, у нас все на аднолькавай пазіцыі, все мы project-ліды, мы все кіраўнікі праектамі, але кожны з розных бэкграундаў. Ёсць 5 архітэктараў, ёсць 5, прыклад, можа 10 інжынераў, якія раней працавалі зусім на другім, але іх сюды ўзялі, каб менавіта мы создалі свой нейкі такі новы тандем. Я не ведаю, гэта прикольна. Яшчэ частка людзей, яны maintenance, людзі нават не меюць вышэйшай адукацыі, яны падняліся яны просто працавалі на станцыі электрыкамі, сантэхнікамі рознымі. Яны падняліся тупо пра свой экспірыенс, пра свой, то бок яны напрацавалі гэтай пазіцыі. І зараз у нас такі мікс. Людзі, якія ведаюць, як працаваць рукамі, і як гэта з того боку, як людзі, то бок мы ж вырашаем пытанні на станцыі. Другія архітэктары, якія ўсё ж такі, я думаю пра то, як будзе прыгажэй і лепш для людзей. І інжынеры, якія больш уже функцыянальна глядзяць на некаторыя рашэнні. Тыпу там нават лесвіцамі мяняем, і там што будзе больш лагічна менавіта як з інжынернага погляду. І гэта цікава, гэта нешта новае, то бок увесь наш дэпартамент, ён не разумее, што адбываецца насамрэч. Людзі па 20 гадоў працуюць у гэтым ці. Я-то новенькая, свеженькая кроў. Я говорю, я супер фрэш. Я свежая кроў, то бок я на ўсё гляджу з такімі вачыма адчыненымі. Тыпу, куды я трапіла. Але я заўважаю, што і ўсе астатнія з такімі самымі вачыма. Менавіта, то бок, і таму мне трошкі лягчэй, бо усе новыя ў гэтым дэпартаменце, мы ўсе дапамагаем адзін аднаму. І што класна, што адзінае, што я заўважыла нарэшце, чаму яны мяне ўзялі і што я магу рабіць класна, бо яны ў захапленні, як я правяряю чарцяжы. Яны такія, Вера, а як ты гэта робіш? Я такая, в сэнсе, я просто открываю. То бок, перша, я ўмею працаваць з рознымі праграмамі на камп'ютары, бо, имею досвед. І я ведаю, як гэта рабіць больш. Не просто я открываю чарцяжы бумажныя і читаю іх, да? І тыпу, Вера, ты ж і англійскі, ты новая мова для цябе. Я кажу, па-перше, для архітэктараў, інжынераў наша мова гэта чарцяжы. То бок, на любой мове я могу прачытаць чарцяжы. Нават калі я там не ведаю слоў, але я ведаю, што яны павінны значыць.
Ну гэта просто вось это наши інжынерныя скілы, архітэктурна-інжынерныя. Ну, это як для медыкаў, напрыклад, ну, типа, там лацініцу, ну, ведаць, як там некія назвы будуць пэўных там лекаў или так далей. І у тебе ты з чертежамі. Да, ёсць такая агульная сістэма. Вось. Канешне, да, ёсць праблема з тым, што гэта новая сістэма... Вымяральная. Да, выміральная сістэма новая. І гэта просто... Гэта вось разрыв маёй башкі. Таму што я ўсё жыццё думала, разумела, я нават уяўляю, калі я вось закладываю якія-нибудь элементы ў чертежах, я сюды разумею які-то памер. Ну, што такое метр, што такое 30 сантиметров, такой там, не ведаю, колькі там. А тут інчі, фіты, і я такая, ё-моё, і гэта настолькі нелагічна. Просто я як лагічны чалавек, ну, я спрабую быць лагічным чалавекам ўсё жыццё. Я думаю, як это можна? Это настолькі... Это столькі памылак дапускаецца пастаянна. Ты хочаш, гэта не чётка, не канкрэтная сістэма. Просто вось нехта вось... Ну, я нават не буду тлумачыць. І гэта, да, з гэтым, канешне, ёсць праблемка, именно это пачуваннем маім. Але я ўмею правяраць чертежы. І моя менеджер такая, Вера, ты столькі памылак знайшла. Як ты гэта робіш? Я кажу, ну, таму што я сама іх рабіла калісьці. Я працавала архітэктарам, я ведаю, якія памылкі робяць архітэктары. Напрыклад, нават прачытаць все каментарі да чертежэй, гэта лагічна, што просто, ну, часта няма часу, і ты можаш просто копі-пейст зрабіць. Там, ну, это так банальна. І он такой, вау. І зараз не кажу, што ты зараз всіх будеш треніць. То бок я зараз як коуч для ўсіх сваіх калег, для чертежи архітэктурныя, разумееш? То бок я не разумею ніхера про менеджмент. Я не разумею. Я нічога не разумею про... Что там яшчэ? Про то, як это аперационный, это процесс на станции метро происходит. Именно это ў Нью-Йорку. Бо, ну, гэта вялікая розніца з тым, як это было ў Мінску. Яны ў розныя бакі ездзяць. Для мяне это такі быў шок. Ну так, тут сапраўды тут же есть локальныя і ёсць экспрэс поезда. І те, якія экспрэс, яны могуць пераходзіць у другі бок. Ну, то бок это реально ты намяняюць напрамак і ўсё. І вось гэта, конечно, вау, як это ўсё настроена, ўсё па секундам, метро ж працуе. Ну, сапраўды, оно ж вельмі сапраўды па секундам. Ну, вот, калі таксама просто помню. Так, хаця ўсе нью-йоркаўцы, яны ненавідзяць гэтае метро. Просто таму што яно стадае шмат хлопот. Бо ў Нью-Йорке шмат людзей, все розныя. Нехта можа то упасці пад поезд, то нешта здарыцца. І просто, тыпу, ты не можаш ехаць да працы ў патрэбны час, не можаш там зрабіць трансфер дзесьці. Яны ненавідзяць, але, блин, ну для мяне ж гэта ўсё цікава. Гэта ж... Я просто, ведаеш, ну, наши слухачы не будуць бачыць, якімі ты вачыма распавядаеш, но я зараз на цябе гляжу, ну, і я не ведаю, ну, как бы так, это, ну, просто столькі цікавасці, столькі захаплення пэўнага, вось, гэта навізна нават. Як доўга, ну, і які можа быць конкурс был, вот, ну, як па адчуваннях, і ці як доўга гэта сумоўі, вот, што гэта было ўвогуле? Это цікавае пытанне, слухай. Таму што як гэта ж такое расказаць? Просто калісь ты приехала ў США, у Нью-Йорк, першая моя праца была... То бок я раскажу трошкі бэкграунд, тому што чаму я прыйшла ў гэты... Як я трапіла ў метро, бо у меня была другая праца. Першая была другая праца. То бок я приехала сюды, і я уладкавалася на працу як інтэр'ерны дызайнер. І я працавала над, ну, кватэркі, апартаменты, куханькі, там працавалі з мэбляй, і для мяне пасля метро, якое я праектавала ў Мінску, ў Маскве... Мы да гэтага яшчэ туды удачку потым закінем. Так вось, я просто... Я пачала... Это такі розны маштаб працы, то бок у цябе станцыя метро, да, а тут у цябе куханька. І праца ўжо з кліентамі персанальнымі. Но гэта праца мне дапамагла вось зразумець менавіта, як пераводзіць усе гэтыя единицы выміральныя, ну, про то, што перайсці з метрычнай на эту імперскую сістэму на іншым. І я папрацавала там год, то бок мне это англійскую мову мою прокачивала, шмат там коллег, сяброў знайшла, все было классно. І ў адзін момант просто вось 5 часов вечера я там некие имейлы таксама отправляю, некие чертежи отправляю клиентам. И нас збірае руководство компании. У нас там уже 150 человек працуе ўсе компании, уявляешь. И збірае и кажа, что sorry guys, мы, карацей, банкроты. Гэта як у фільме. Я ніколі не чакала, што я траплю нібыта ў амерыканскі фільм, калі просто збіраюць усе, весь там на паверх, і кажу, што мы банкроты, і все, сёння апошні дзень нашай працы. У людзей такія істэрыкі пачаліся, таму што у людзей тыя крэдіты, дзеці, там каледжы за дзяцей яны плоцяць. Яны просто адныя плакаць пачалі, другія пачалі там істэрычна смяяцца. Я глядзела... А гэта некая буйная, я так чую, ну, на 150... Яна была прыватная, гэта была прыватная кампанія, але, ну да, просто было шмат розных аддзелаў, якія займаліся мэбляй, тэхнікай, вось мы рабілі дызайн кухань. І гэта просто щелк, і ты
я вось зразумела, што гэта значыць у Амерыкі, калі тебе трэба мець в котлету грошай, каб мець магчымасць не працаваць некалькі месяцаў. Чаму людзі могуць проста трапіць на вуліцу, то бок іх было ўсё і раптам нічога не сталося. Таму што ты вось так губляеш працу. А у тебя там крэдіты, моргічы, ты за кватэры плаціш, і ўсё гэта вельмі складана становіцца. Вось. І мы так усе выйшлі ў дзверы. Роўненька ў 6 з цымі рэчамі, з каробачкамі, з рэчамі выйшлі ў дзверы. На другі дзень всё запечатана, весь будынак, всё банку належыць весь будынак. Всё, што ў будынку, таксама належыць банку. Таму, і гэта мне, конечно, паламала тады. Я просто не ведала, як увогуле гэта можа так вось щелк, і ты всё. І, есть такі плюс, што ў Амерыкі, калі ты звальняешься не па сваёму жаданню, не па сваёй віне, тебе звальняюць, то табе дзяржава плаціць грошы, плаціць безработицу. Як бы ў Беларусі гэта такое смешнае слово, бо ніхто сапраўды гэта не верыць, і мы ведаем, колькі гэта плоціць, і колькі гэта плоціць, тебе пастаянна пушаюць, каб ты хоць кудысьці уладкаваўся. Ідзі працуй. Да, ідзі хоць куды, хоць там, не ведаю, прыбіраць штосьці, ты архітэктарам працавала. А тут атрымоўваецца, што тебе даюць, вось там ёсць ліміт па грошам, колькі тебе могуць плаціць. Напрыклад, 6 месяцаў максімум мне могуць плаціць грошы. І гэтых грошай, конечно, не хапае, каб здымаць сабе жытло, апартаменты, але ведаеш, як мінімум там на камуналкі. Конечно, это нормальная такая падтрымка, то бок кожны тыдзень я ім падавала гэты рэпорт, што я ўсё яшчэ не працую, але ўсё яшчэ шукаю. То бок там пару пытанняў адказвала, я ім ўсё адпісала, мне на картачку грошы яны прыслалі. І я актыўна шукала, як бы я не придурвалася, я там настолькі... Я вырашыла, што окей, раз мне даётся такая магчымасць. Я схопіла мінулую працу, якая не была звязана з маёй як бы архітэктурнай кар'ерай. Зараз я павінна быць сфокусавана на менавіта архітэктуры. І я пачала шукаць, дзе можна там архітэктурным дызайнерам ці асістэнтам архітэктара уладкавацца. І я адпраўляла ў розныя прыватныя кампаніі, там больш яны, конечно, займаліся гэтымі хмарачосамі нью-йоркскімі, і мне таксама, думаю, я ж у Нью-Йорку, я магу дакрануцца да гэтага і магу праектаваць хмарачос, хоць я метро праектавала да гэтага. Будзе наадварот, ведаеш, так глыб у землю, а тут хмарачосы не. Да. Я приходзіла на сумоўе і адпраўляла свае гэтыя партфоліо, свае резюмы, і мне пастаянна я адчувала, што нешта не тое. На мяне глядзелі, нібыта я overqualified. Тыпу, што у меня там 8 гадоў экспірыенсу ў Беларусі, у Маскве. І у меня партфоліо такое, я ведаю розныя праграмы. І кажуць, а чё ты сюды ідзеш на асістэнт архітэктара? Тыпу, а што, дзе ты звярнула не так? Мы говорю, як? А это ўжо на сумоўях фідбэк такі давалі. На сумоўях, да. То бок я бачыла іх разгубленасць, і яны мяне наймалі на гэтыя мелкія пазіцыі, таму што по моему портфолио я нібыта цягну на большую позицию. И в той же час у меня есть такі правал, што мне няма досведу, няма экспірыенсу праектавання наземных будынкаў. То бок я ж всё пад зямлёй сидела. А тут бам, мне трэба, што это, кажа, былі вельмі такія адэкватныя сумові, дзе людзі, это вось архітэктары, якія меня проверяли, інтэрв'ювалі, яны мне кажуць, як бы архітэктура есть архітэктура, ты можаш любыя чарцяжы зрабіць, калі ты, неважна, што там як. Вось. І я вось так хадзіла, і яны, боже, так доўга чакаеш ты адказу. Гэта просто, ты адпраўляеш кожны дзень. Выматвае вельмі. Это расчароўвае нават. У тебя такія качелі, што ты адчуваеш сябе, што ты нікому не патрэбны, што ты увогуле, што ты, а што як рухаць з сабой? Тебе ж трэба працу знайсці. Ты, конечно, можешь пайсці там на какую-нибудь простую, але я уже просто такую цель себе поставила. Я хочу вернуться туда, я хочу вернуться в архитектуру, бо гэта, я ведаю, что гэта моё. И все гэта весь час параллельно, весь этот час, в принципе, колькі я тут у Америке, я вучуся у каледжы, гэта не прямо каледжы, это не то, что я атрымала себе дэгрі, гэта праграма, якую я знайшла, праграма падрыхтоўкі спецыялістаў з інжынернымі дыпломамі з розных краін, каб дапамагчы ім тут як бы знайсці сябе. І гэта афігенская праграма. Там шмат розных класаў і наконт таго, як этой сумове праходзіць, і то, і сё. І вось там у меня былі класы, мне там вельмі все мои профессоры і лектары, яны вельмі хацелі дапамагчы. Тыпу, што, ты класная дзяўчынка, трэба дапамагчы, бо відавочна, што ўсё у тебя будзе добра. Это мне так казалі. Я уже не сумнявалася ў гэтым. Але і вось на адным класе я памятаю, што мне настаўнік кажа: Вера, ты праверяеш сайт MTA на адкрытыя пазіцыі там, гэта метро, бо гэта ж это не то, што дзяржаўнае, яна там як бы
часткова дзяржаўна, часткова акцыямі, нешта такое. Ты правяраеш, якія там ёсць адкрытыя пазіцыі, можа якраз нешта ёсць для цябе. Я такая, ну тыпу, окей. І ў той же момант я нават сидела ў класе онлайн по зуму, і я открываю, гляджу опачкі, просто гляджу все катэгорыі архітэктараў зараз яны шукаюць. І просто открылі пару дзён назад эту пазіцыю. Там ад інтэрна, асістэнт і архітэктар, там першая, другая, третья катэгорія. І такая, блин, і все, я давай, все это портфолио, резюме, все падрыхтавала, все запуліла туды. І гэта было летом. Ось минулым летом гэта было... 24-й год атрымліваецца. Да, у чэрвені. Так. Я ўсё запуліла ім гэта сваё application. Там шмат пытанняў, што як там... Мне здавалася, нібыта я не УМТ, а в FBI збіраюся, бо там столькі ўсяго пыталіся, такая, блин. І, ну, всё, час, месяц прайшоў, 2 месяца прайшло, я ўсё далей хожу по некім інтэрв'ю, нешта ўжо ўвогуле там на дне мае думкі, думаю, ну, всё. І мне прыходзіць имейл, што, сорі, мы вас не выбралі. Я такая, ну, дякую, что хоть email прислали, бо звычайно просто игнорить. Это был понедельник. У аўторак это был понедельник у жніўні. Ну, уже початок жніўня был. И у аўторак мне приходит другі email. Типу, уже от HR, менеджера, что, типу, можем с вами домовиться на сумове, ось такие-то у нас сесекенцы, такие-то дни, такое-то, такое, что? Что за помощь? Это у них баг в системе, может, какой автореплай пришел? Потом я зразумела, это было, их было открыто на позиции на 2 департамента. Один з іх менавіта станцыі, а другі з іх офісы для працоўнікаў метро. І по тым, што для офісаў меня там не взяли, потому что меня выбрали для станции, бо у меня ж весь мой экспириенс был на станции метро. І я такая, ё-моё, а у меня паніка, бо вони прапановують даты заўтра, там паслязаўтра, і типу ось приходить на самой, а я як бы не готова, я нават не чекала такого. І я памятаю, да, я займалася со своим репетитором, она мне там просто... Она мне нават так як моральный коуч была, ну, як бы по-английски прокачивала, конечно, але еще и морально мне допомагала, типу, про то, что як себе треба поводить, як себе як там дыхать, все застатнее, что робить. И я пайшла на гэта інтэрв'ю, там было строгие инструкции, заходишь туды, ты там у вялікі будынак, у тебя на першым паверсе там тебе распечатывают твои фотоздымки, все твои все ID берут, там просто я на першым паверсе таго будынку я чула себе, нібыта ведаеш, у Гарри Поттере гэта міністэрства, вылетали, и тут так само я стою, и там просто все ў костюме с чемоданчиками, яны носятся туды праз прахадную, все гэта секьюрити, я такая, ё-моё, куды я трапила, нібыта ведаеш, гэта синдром самозванца, что я раблю тут, я ў Нью-Йорку. І я, ой, ну, карацей, падымаюся я на патрэбны паверх, там такія ще інструкцыі былі, што сядайце вось там на металічную лавачку, скамеечку, мы вас паклічам. Я там, блин, села, сяжу, чакаю. До вас прыйдзе чалавек з жоўтым чемоданчиком. І да мне прыходзяць і кажуць, што вось у вас самой, так і часто кажу, да, ну вось пойдем у конференц-рум, там целая конференция, комната, там 5 людей, якія мне інтэрв'юировать, я одна, і яны 5. Але гэта было настолькі все лёгка і комфортно, што я не ведаю, я прямо адразу почула, што все будзе лёгка. І еще так было классно, што, ну, гэта такое, это diversity, все вельмі розныя нацыянальнасці, культурныя бэкграунды. І я адчуваю, што у гэтым памяшканні ёсць, меня інтэрв'юруюць мужчина-азиат, чёрная женщина, была женщина такая латинская, не ведаю, такая больше. И где-то еще был, ну, был полный комплект, и я такая пришла, белославянская женщина, думаю, ну, докладно вам я потребна, как разбавить вашу компашку. Ну, это такие жарт, але я такая чула, что, блин, я классно, я просто люблю это все культурный, вот это вот разнастайность, як это все, не, я кайфую от гэтага. И я прямо чула, что я трапила ў добрае месца. Яны мяне інтэрв'юировали, і одно пытанне, якое мне задала вось моя ўжо цяперашняя дырэктарка, она там была, яна мяне спытала, ці не буду я сумаваць по праектаванню, бо я ўсё ж таки архітэктар, я праектавала, а нам больш патрэбна такое, каб ты будеш працаваць з чарцяжамі, але ўсё ж таки больш другі кірунак. І я тут увогуле не разгубілася, не ведаю, як это мне выстрелила, бо я не рыхтавалася такіх пытанняў. І я ім сказала, што, слухайце, ну, моя страсть, my passion — гэта метро. Я гэта уже ведаю дакладна. Таму я ўпэўнена, што я себе тут знайду. І я, ну, просто для меня гэта вось важна дакрануцца і працаваць тут. І ён такі, типу, вау, лайк. Типу, все, нам падабалася. І яшчэ, да рэчы, якое было пытанне, блин, якое мяне просто забіла. І нават моя репетиторка, она потом смеялася доўга з таго, што я адказала, але сказала, што гэта просто унікальнасць. Ты показала свою некую такую наивную унікальнасць. Яны мне спыталі апошняе: окей, Вера, скажи нам штосьці такое пра сябе, чаго мы не можам знайсці ў тваім рэзюме портфоліо ці з гэтай беседы.
Они ж такое Ага. про себе, скажи нам штосьці. Я такая сижу, думаю, бляха, ну что мне сказать? І першае, я нават не рабіла паўзы, просто выпаліла. Тыпу, что я, блин, гэта так смешна. Я нават зараз не могу сказать, бо мне смешна. Я сказала, что я I'm really village girl. Типа, что я такі, а тут же это вялікі горад. Ну, метро в Нью-Йорку. Да. І я кажу, гэта як частка мяне, што я такая, тыпу, простая ў доску дзяўчынка, якая сапраўды, як можна сказаць, з вёскі прыехала. І пра тое, што мне настолькі цікава вось паглыбіцца ў горад, вось гэту урбаністыку, як гэта ўсё працуе, усе гэтыя механізмы, транспорт, все гэта. І тыпу, што вось гэта мой connection, гэта вось моя, тыпу, як гэта ў сябе спалучаю менавіта сваю простую дзеревенскую беларускую натуру, вясковую натуру, вось тым, што я ў вялікім горадзе праектую метро. И они такие, все такие, блин, ну ты типа прикольная. Правда, боже, это так мило. Да, я же такая сидела этими бочками, хлоп-хлоп, что я тут роблю? Они глядят на меня такие, ну ладно. И видишь, я навіть не знала, что мне их пытаться. Типа, ну все спытались. Я думаю, ну а что мне треба спытаться, что будет далее? Я пытаюсь, окей, а что далее? И они такие, ну, слухай, это долгий процесс, але мы тебе берем. Они так сказали. Я такая, Одразу? вау. Вот это вот с умом? Одразу. Я просто офігела, бо ніхто такого не каже, доволі не прийти. Вони сказали, окей, вони сказали, гэта доўгі працэс, то бок МТ гэта як Титанік, і вельмі доўга паварот. Там же бэкграунд-чек, хіба там всякие разные, да. Все гэтыя рашэнні прымаюцца просто, ну, так цяжка, просто куча бюрократы, ё-моё. І яны сказали, што звычайна, пасля таго, як ты прайшла сумове, 2-3 месяца тебе еще будут проверять. Все гэта вось HR будзе працаваць з табой, і о боже мой. Кажа, мы будзем, конечно, пушыць наш HR, каб гэта зрабіць хутчэй, бо я бачу, што зацікаўлена мне, яны сказалі хутчэй. І я такая, окей, ну і все, я выйшла такая, адразу пашла ў бар, бо мне трэба было гэты пар выпусціць. Ну, селебрейтинг, ну. Я просто, я не ведала, у меня все колотилось внутри, але я была собой задоволена. Может, первый раз, это первый сумой, якой я была задоволена, что оно прошло так лёгенько. Слухай, кажи, сорі. Я чула то, что калі гэта было так лёгка, сапраўды я ў правільным месцы, гэта маё. То бок, калі просто з самого пачатку яшчэ сказала, што ты зайшла і ну пачула, што ўсё добра, што такая падтрымліваючая асяроддзе, наколькі гэта важна. Што ты так, вау, слухай, і атрымліваецца, я так разумею, раз 5 месяцаў, ну, восенню ты пачала там, да, працаваць? Да, то бок яны проверяли мне еще так, я кажу, гэта як FBI, это просто трындец. Яны мои дипломы, куча анкет, там просто такие анкеты были, там про всю мою родню, про всю заўгодна. Думаю, блин, ты что, вы поедете в Беларусь проверять мою родню, что за пытанне? Про всех моих работодателей минулых, что и як. Просто, ну, это бюрократия, треба, каб все было. Але вот з дипломом была цікавая історія. Якби наш беларускі диплом, якби тут по факту нікому ти не потрібен, нічого тут не значить. Але все ж таки, мне треба було зробити оценку майго диплома. І треба було його зробити на, там, типу, саме спіс компаній, які признані, там, мирові, гэта Aviation, які роблять гэта Elevation. І вони зробили мені гэту оценку. І мой диплом, то бок я бакалаўр у Мінскі атрымала. І яны мяне яго залічылі як мастер архітэктуры па меркам гэтым амерыканскім. То бок колькі всіх адзін маіх крэдытаў яно пакрыла мастера архітэктуры тут. Нічога сабе. Якби, зашибись, конечно, нічога я не могу зрабіць, але вось картинка класна. У меня такая бумажка, што я мастер архітэктуры. А гучыць так как в Штатах. Да, і я вось гэты дакументы вось завезла таксама туды у HR гэты офіс. Потым мне піша моя HR-ка, што ой, сорі, мы тут все проверили, а яны не ўключілі твой сацыяльны нумар страхавання на гэты дакумент, трэба дадаць ще нейкі бюрократы. Я такая, ё-маё. Божечки. И да, и это так все было марудно, и я думала, что, а может, они что-то сейчас допроверяют и скажут, ты нам там же это ж ще й трывогі столькі, раптам, асабліва калі столькі пытанняў і... Конечно, гэта ж такая контора велика, може, им потрібні тільки громадяне, наприклад. Видишь, такі правила, что великие конторы, и они просто боятся, мало ли ты передумаешь, поедешь обратно. И они у тебя уклали ресурсы, час, гроші, а ты поедешь. Але все добре. Да, все добре. І навіть коли я пішла на працю, мої колеги уже, я познайомилася, такі, ой, Вера, а як довго тобі, скільки часу тебе потребувалося, щоб трапити сюди? Я кажу, 4 месяца. Все, раз. Они просто в очі на лоб полезли. Они такие, что? Так хутко? Як? А, хутко? Да, я така, в сенсі хутко, це піпець як довго. Типу, я думала, що я вогля сюди не траплю, бо так довго. Він каже, люди годами сюди трапляють, їх перевіряють, тут є черга. Кажуть, напевно, не справді зацікавилися у тебе. Я така, блін. І зараз
вырастаць крылы, ты так показала просто. Гэта нібыта я раскрыла крылы, я чула, што можа я сапраўды нешта дамагу. Я тебе моцна віншую. Я так даже так вельмі трепетна ты это распавядаеш, так вельмі я усміхацца не перастаю, не падабаецца. Я так, знаешь, это заметочка на полях для слухачоў, што, ну, я так часто казала кліентам раней, калі кансультавала. В Канадзе і в Штатах пошук працы займае да года, это нормально. Ну, типу, просто, але гэта нашаму мозгу вельмі складана. Типу, і падаецца, што это з табой штосьці не так. Але, ну, типу, в принципе, это, ну, настолькі па-іншаму, і сапраўды трэба это закладаць, калі мы шукаем, асабліва, так, калі это першая праца. А вось ты так сказала, так літаральна пару хвілін таму, што ты ведаеш, што метро — гэта твоя пэшн. Вось, як ты да гэтага прыйшла, і калі ты гэта зразумела ўвогуле? Слухай, гэта яшчэ адбылося, калі я была студэнткай. Калі, вучылася ў нашым БНТУ ў Мінску, я на 3-м курсе я пайшла у Мінск метропраект, я памятаю, такая, типу, отчаянная, пошла попроситься их на працу. Ну, я не ведаю, что и як, просто вось так пришла. А я нават не 3-й курс там, что я никаких проектов нормальных не робила еще, нават учебных проектов. А это архитектурный факультет БНТУ? Да, архитектура, то бок я ж вучилась на архитектуре 6 гадоў. Ну, блин, гэта вось, як у нас доктары, ну, конечно, докторов там еще куча левелов есть, але все равно гэта самое долгое 6 гадоў для архитектора, ну, я не ведала, што мы столькі вучыліся, бо там гэта просто больш жаданне ця забівае быць архітэктарам. Але вось на 3-м курсе я паспрабавала, пашла у Мінск метропраект. І там, блин, просто трапіў мне такі, ну, там галоўны архітэктар, просто вялікі чалавек, потым быў маім прям першым такім настаўнікам і абучыў мне шмат чаму, прям натхніў. Вось, і ён мяне выслухаў і паглядзеў, кажа, мы ніколі такіх юных не бралі, ніколі. Типу, апошні курс еще можа быць універы, ці ўжо пасля універу. Але 3-й курс, ну, камон, ну, сур'ёзна, што ты? А я реально, нават што паказвала сабе нейкія праекты учебныя, ему он паглядзеў так вельмі з павагай, всё паглядзеў. Кажа, не, Вера, ведаеш што? Аня спачаў адгаварыць, кажа, Вера, у нас тут не цікавая праца. Тут нема... Это не архітэктурная праца, як ты вучыш в універы. Тут нема вось карцінкі, што ты будуеш нейкія там хмарачосы, інтэр'еры. Тут больш мы робім рабочку, працоўныя чарцяжы, і гэта operation, ну, то бок гэта ўсё на тэхналогіях завязана. Больш тэхнічны падыход. Тебе будзе сумна. Ты маладая, вельмі амбіцыёзная дзяўчынка, тебе будзе сумна. Он мне адгаварваць пачаў. Самое цікавае, што в Штатах табе ровно наадварот сказалі, да? Што ты будеш 10 years later, да? Ён мне пачаў адгаворваць, типу, блин, паглядзі, пашукай штосьці другое. А мне так зацепило, блин, думаю, что ты мне адгаворыш? А мне еще больш захацелось. Думаю, я тебе покажу. И я... Ну и потом уже там быў апошні курс, там еще год я працавала. Тебе не ўзялі, атрымліваецца? Не, мне отказали, да, адмовілі. То бок я вернулся ў свой універ, такая, блин, ну ладно, буду учиться далей. И на 5-м курсе я уладкавалася у маленькую эту архітэктурную майстэрню. Взяли на летнюю практыку, я засталася іх, цэлы год працавала. І тады я ўжо зразумела, што нешта тут зусім не сумна. Там мы, конечно, рабілі торговы гандлёвы будынак, ну, гэта ўсё класна, але нешта маленькая кампанія, ведаеш, нешта вось... Я про метро все думала, и я пошла зноў да іх. Я им пришла опять, такая у двери погрукалась, просто завалилась и кажу, слухайте, возьмите меня на практику бесплатно. Ну, типа, я вось подросла, памятаете меня? Вы казали мне, иди вучись. Я вось повучилась, я уже працавала год. Я хочу зноў, типа, возьмите, поглядите. И он таки, эх. Это той же самый архитектор. Да, это самый архитектор. О боже, это таки человек, это Телепнёв, это просто. И он уже не с нами, але, блин, и он прям в моем сердце. И он мне каже, окей. Типу, я прям, окей, каже, окей, мы тебе возьмем на бесплатная практика, то бок месяц. Ну, я разумею, что я павінна себя показать. А у іх якраз просто так трапна адбылося, что у іх чалавек сышоў, і у іх прям стул вось места, буквально учора сышоў, і я припёрлася. А я ж не ведала, просто так трапила. І я пришла, і мне там нешта далі, вось, глядзі, разбіраць, нешта то і сё. І ў той час я працавала на той мінулай працы паўдні, і паўдні хадзіла на гэту працу у метропраект. Просто каб, ну, і калі ўжо там было апошні дзень, там было 8 сакавіка, напэўна, і мы святкавалі, там все сели, типу, ось Вера у нас на практике, и мы сели за стол, и еще подумала, боже, як по-семейному, что весь офис, и мы все архитекторы, мы за стол сели. И мне сказали, все, Вера, мы тебе берем на эту, на отпрацовку, то бок я универ скончила. Кажем, мы тебе берем на отпрацовку после скончения. И я такая счастливая, я выбегаю оттуда, еду на такую працу, и кажу, я увольняюсь! Все, мне
прапрацоўка, я увольняюсь. І я вось трапіла туды ў метрапраект, і што першае, гэта вось гэты галоўны архітэктар, які мяне вельмі натхняў. У яго такі бэкграунд, такі экспірыенс. Ён проста столькі станцый, ну, як галоўны архітэктар прыдумаў мінскіх. І ён столькі ўсяго расказваў, ён яшчэ такі лектар класны. Ну, і такі душэвны чалавек. І ён сюды казаў мне: Вера, ідзі сюды, паглядзі, у цябе свежыя вочкі, бо ў меня ўжо замыліліся старыя вочы, я, можа, нешта не разумею, не бачу. Як табе вось гэта ідэя інтэр'ерная? А для мяне гэта як это? У меня такі чалавек вялікі пытаецца маё меркаванне, а я тут некагось, ну, малая прыйшла. І вось то сё, і потым пачалося пагружэнне ў гэты весь працоўны працэс тэхналагічны, бо сапраўды там ж больш тэхналогій. Інтэр'еру там... А можаш, вот, ведаеш, калі зусім, ну, я зусім не разумею, напрыклад, да, чым займаюцца людзі там в метро, вот літаральна пара задач. Вот что это? Напрыклад, ты прыходзіш, і якая перад табой задача, як архітэктар у метро? Ну, вось, пачынала, канешне, з маленькіх праектаў. Зразумела, але, ну, вот... Да. Ну, вось, напрыклад, конечно, ёсць некалькі фазаў праектавання, то бок спачатку, калі гэта толькі ўсё вот архітэктар прыдумляе, спрабуе пасадзіць гэта ў прастору, і гэта ж пад зямлёй, таму мы працуем з геолагамі, з геадэзістамі, якія менавіта нам даюць вось гэтыя ўсе чарцяжы, і мы павінны разумець, то бок я вывучыўся працаваць з геалагічнымі рознымі чарцяжамі, з геадэзічнымі, з гэтымі картамі, якія мне проста мазгі разрывалі. І я такая: Господі, як гэта ўсё просто... То бок архітэктар гэта як таксама мост паміж усімі гэтымі структурамі. Я павінна разумець чарцяжы ўсіх розных сфер, то бок і вось па зямлі чарцяжы, і по электрыкі, сантэхнікі. І я тады адчувала, што гэта проста галаваломка, гэта як вызов самой сабе. Бо я такі чалавек, ну, як бы люблю галаваломкі, і мне гэта быў прям такі челлендж мой. І я так кайфавала, калі мне атрымоўвалася. І вось і вось, глядзі, нам даюць вось ёсць задача, ёсць там заказ, што мы будзем рабіць вось тут некі там вось, ну, я пачынала, конечно, з нейкіх маленькіх водоотлівныя установкі ў туннелях, да станцыі я потым толькі дайшла. І вось маленькі праект, вось твоя прастора. Табе трэба ёсць, ну, як бы ёсць же нормы. То бок я ж яшчэ павінна быць гэтым нордам і кніжным чэрвём і прачытаць усе гэтыя нормы, ўсё гэта ўключыць і прыдумаць, як мне увесь гэты ліст, перечень усіх гэтых памяшканняў усунуць у гэтую прастору. І ты час думаць, як там людзі будуць себя адчуваць, як зрабіць так гэта комфортна, як там будзе дзверы. І ў той жа час я думаю пра то, як гэта будзе абслугоўвацца электрыка, сантэхніка. Ну, сапраўды вельмі шмат трэба. Ну, і зараз как-то такі аналогіі з ремонтамі праводжу. Ну, типу, вот калі просто банальна робіш там у кватэры ремонт, таксама ж трэба. А тут цэлая станцыя. Я пачынала з маленькіх праектаў, і вось так шаг за шагам я зразумела, што мяне зацягвае, і што гэта настолькі складана, што я не магу... Мне трэба было проста... Вось трэба было зрабіць гэта. Трэба было зразумець усё, як гэта рабіць. І яшчэ вішенка на торце, што мы рабілі інтэр'еры. Нам з Масквы паступалі замовы, мы рабілі і туннелі на Дальнім Усходзе, што там было, гэта Асетія, тому што для Расіі гэта, ну, менш грошай замаўляць беларускую кампанію, таму, конечно, да, і мы працавалі для іх і рабілі для іх праекты, і гэта, конечно, вау, таксама, ну, ты робіш у Маскве станцыю, ты, конечно, не ты адзін, гэта ж вялікая каманда, хто працуе. Но ўсё роўна, это твой праект. І еще былі гэты нашы конкурсы. Ось тады, калі Целепнёў ще працаваў, гэты галоўны архітэктар, ён рабіў нам конкурсы архітэктурныя, мы кожнай ідэі сваёй, то у вас быў шанец сваю ідэю паказаць, як мы бачым гэту станцыю. Бо ёсць заказ, ёсць замова, мы хочам такую-то станцыю, і мы думаем, так, як гэта зрабіць, як гэта все. А ты ж таксама мы ж робім замкі пад зямлёй, памятаеш гэта, да? Конечно, мы уже мрамор не закапываем у землю, але ўсё роўна гэта павінна быць вельмі эстэтычна. А якія ты станцыі вот удзельнічала ў Мінску, у якіх станцыях будоўлі? У Мінску? Па твой час хутчэй за ўсё будавалі. Да, то бок калі я уже дабралася да станцыі, то бок калі мне уже давалі вось такое больш адказныя задачы, то больш, конечно, працавала над аэрадромнай станцыяй метро. Аэрадромная гэта просто я не ведаю, я прям адчувала, а яшчэ я жыла там побач у Мінску, каля аэрадромнай. І я так адчувала, ну, наколькі там я просто адчувала, што гэта, ну, так ж не моя станцыя, але я рабіла такі вялікі пласт рабочай дакументацыі і інтэр'еру для яе, што, ну, я прям адчувала нібыта як дзіцёнак мой. Там і хадзіць на аўтарскія надзоры,
надзоры. Ну гэта ж было, канешне, таксама цікавы досвед, тому што гэта ж стройка, а заўсёды ж ёсць такая тэма, то што ты архітэктар, а яшчэ малады, а яшчэ ты дзяўчынка. Да, архітэктарка маладая дзяўчына, вот это моё таксама пытанне, которое, ведаеш, такого паветра вісіць. Ты маладая дзяўчына, студэнтка, архітэктарка, і прыходзіш у метро, дзе хутчэй за ўсё, колькі у вас было? Ты ще казала про 8 сакавіка. Колькі там жанчын увогуле ў калектыве было? Ой, ну было нормально жанчын у нас. У нас было больш жанчын, напэўна, чым мужчин. Окей. Именно архітэктурным у наших групах. Конечно, там инженеры, там электрики, сантехники, разные другие напрамки, хто там з траси працаваў, там в основном мужчины працавалі. Архітэктаў, да, было шмат у нас дзяўчынак, але ўсё роўна, ведаеш, такое, дзяўчынкі не асабліва любілі хадзіць на інспекцыі гэтыя, на аўтарскія надзоры. Ну, таму што, ну, гэта пыльная, насамрэч, праца, то бок гэта ж ты не в офісе сидзіш, ты павінен выйсці, гэта ж як на дворе будзе, ты спускаешься ў катлаван, трэба ж гэта ўсё тоже таксама, гэта, як называецца, боже мой, які... Каска. Да, каска, боты, там гэты жилет, все гэта трэба придумаць. І это ж, звычайна, холодно, грязно там. Але табе, походу, спадабалася это. Да, я прям кайфавала, бо гэта просто... Ты бачыш, што ты праектуеш. Я, калі першы раз меня выклікалі на аўтарскі, гэта была па маёй памылке. Я зрабіла чертежи, я ж як бы не бачыла іх ужывую, я зрабіла чертежи, там, кирпичныя нейкія перегародкі пад зямлёй у памяшканні. І мяне выклікаюць і кажуць, а як вось, от скажы мне, Вера, а як мы гэта зробім? І я стаю, гляжу і разумею маштаб, што гэта вось сценка вось такая-то, і яна падыходзіць под пліту перакрыцця, у якой ребристая. І там просто немагчыма гэту укладку давесці. І ён кажа, а я ж чарцяжа гэтага не зразумела. Я чарціла, і я не уявіла, што ў гэтай сітуацыі будзе праблема. Я калі ўбачыла, і мне так было сорамна, і я тады адчула, што мне трэба часцей хадзіць на стройку, мне трэба бачыць і разумець, што я праектую. Бо лінія — гэта лінія. Як ты... Или было такое, што я заклала металічны элемент у деформацыйны шоу. Там был вельмі толсты подлога, ну, толщина великая. І гэты металічны элемент был реально, можа амаль паўметры, уяўляеш, у зямлю, ну, у подлогу. А я не разумею, я начертила узлы, все гэта там заспецифицировала, все гэтыя элементы. Думаю, ну, все элементик, а мне прислать потом відэо такі, типу, як гэта ўвогуле падняць нам, як гэта ўвогуле туды залажыць. І вось што я тады полюбила, што я хочу хадзіць на стройку, каб мець гэтую сувязь з рэальнасцю і бачыць то, што ты робіш. Гэта, блин, ты дакранаешься до свайго праекта, то, што ты зрабіў. Вау. Ну, мне гэта прям, вельмі excited. І хадзіла я на аўтарскія надзоры, бо мне гэта вельмі цікавіла. І, ну, як бы, да, хто там больш старэйшы у нас былі калегі, яны, канешне, больш адмаўляліся, бо, ну, што там хадзіць на гэтую пыльную стройку, можна калі па тэлефону нешта вырашыць, але я сюды прям напрашвалася, чтоб мне адправілі. А ці адчувала нейкая вот эту перадузятасць, што, типа, ну, вот ты маладая дзяўчына, тут будет нам нешта расказваць. Ну, я зараз вельмі утрыравана так кажу, канешне, але... Ну, слухай, гэта пастаянна такое ёсць. Гэта было пастаянна адчувалася нават... Ну, гэта, можа, канешне, ўсё ж такі ў маёй галаве. Это такі экзістэнцыяльны крызіс. Наўрад ли, мне падаецца толькі. Можа быць, але... То бок пастаянна павінна даказаць, што ты не проста там мілая маладая дзяўчынка, што ты спецыяліст, што ты прыйшоў на станцыю, конечно, там працуюць мужчыны, адразу просто увагі шмат, і увагі не да працы, не да таго, што вось давайте вырашым праблему, а увагі таму, што дзяўчынка прыйшла. А як бы окей, я працую з інжынерамі, якія там на будоўлі, але ну там же і звычайныя будаўнікі, якія ну там можа не самыя можа і адэкватныя людзі могуць быць, і усялякае таксама пачула і маглі пасвісцець і все астатняе зрабіць. З гэтым, да, гэта было такая тэма, хоць інжынеры самыя на будоўлі, яны пастаянна гэта ўсё пресекалі, бо яны паважалі, што такі мы працуем як бы разам, і мы знаходзім памылкі адзін аднаго, я знаходжу іх памылкі, і ім трэба іх паправіць. Ну да, у вас нейкая каманда такая. А ці адрозніваецца, дарэчы, такое стаўленне ў Штатах? Ну, вот, типа, ці адчуваеш розніцу вот эту, да, вот этого гендерного такого... Розніца ёсць, сапраўды, гэта ёсць. Можа, конечно, я і сама уже адпрацавала гэты пунктик у сваёй галаве, я трошки по-другому ставлюся, але тут ось одна дзіўная штука. Заўсёды здароваюцца за руку, ну, ты приходишь, ты представляешься, хто ты, што ты там project lead на гэтым праекце, я адтуль, меня зовут так-то.
І, конечно, яны чуюць, што у меня акцэнт ёсць, што я выглядаю, ну, што я маладая. Усе мужчыны. Тут, дарэчы, што, ну, дзяўчын вельмі мала на будоўлі ў метро. І ўсе ў асноўным мужчыны, усе вельмі дарослыя. Бачна, што яны ўсе экспірыенсныя, такія вельмі пракачаныя інжынеры. І я ніколі не заўважала, што нешта там такое, што погляд адвядуць, неяк ставяцца, пастаянна яны заглядаюць у вочы, яны спрабуюць максімальна ўсё зразумець, што я іх пытаюся, што я ім кажу. І калі яны мне ціснуць руку, яны мне ціснуць руку, як усім мужчынам. Бо ў Беларусі гэта было сапраўды. Гэта было па-другому. Я заўсёды, калі мне і ціснулі руку на працы, я адчувала, наколькі яны робяць гэта лёгка і неяк бы шкадуючы мяне. То бок рука такая, ведаеш, мягкая, ну то бок і мне гэта все так резала. Думаю, блин, чаму? Вось я бачу, Да потисни ты уже руку. Да, нормально. Ну что такое? Что я слабая, не вытрымаю, поломаюся тут? Ну, было такое. Ці могли просто, типу, павітацца, но ўсім паціснуць мужчынам, а тебе прапусцяць, бо ты жанчына. І мне гэта так резала. Тут няма такога, гэта правда. Калі у Беларусі у нас же 3 гады дэкрэтны адпачынак, і калі ты малады спецыяліст, там скончыш універ, знайсці сабе месца для распределення, гэта называецца размеркаванне, да, гэта сапраўды быў той ще квест. У нас шмат людзей, якія не маглі знайсці сабе месца нармальна. І нас всіх глядзелі, тыпу, што ну вы скоро ж будете цяжарыць, поедете ў дэкрэт. Навошта нам у тебе сілы свае ўкідваць, час марнаваць на вас? І я гэта адчувала, я гэта ведала і бачыла, і нават заўважала па сваім калежанкам, дзяўчынкам, наконт таго, як хутчэй прамоўтаюць і даюць павышэнне мужчынам, ці жанчынам, таму што яны думаюць, што ты зараз атрымаеш гэту пазіцыю і пойдзеш. І гэта просто было пастаянна ў паветры было. Усе пра гэта ведалі і думалі. І вось наконт таго, да, што якая ёсць дыскрымінацыя жанчын у сферах такіх, то я сапраўды ў Беларусі я гэта адчувала. І мне амаль прямо пра гэта казалі. Вось. І калісь ты переехала ў ЗША, і вот буквально пару тыдняў назад мы з дырэктаркай, з менеджеркамі пра гэта размаўлялі, я ім расказвала, што ў Беларусі 3 гады. Яны ў шоку былі. Што? Excuse me? Што? Типу, што гэта такое? Вау, типу, вось гэта краіна ў вас. Ага. Ну, типу, я ім кажу, што, слухайце, ну гэта палка з 2 канцамі. То бок, вось, да, даецца тебе 3 гады, каб ты мог свайго дзіцёначка там, ну, як бы нармальна так падрыхтаваць да гэтага свету. Але з другого боку, жанчына не можа сябе самарэалізаваць. І, ну, яна прыдзята дае стаўленне ў гэтай сферы яе там кар'еры ці дзе. Дык вось, у меня на працы у нас тут даецца 2 тыдні ці 3 тыдні, не памятаю, які аплачваюць табе. То бок, гэта ж ты, я не ведаю, гэта просто... Это что, просто сенсовать, что у тебя есть дзіцёнак з'явіўся? Типа такой, я родила. Да, і на працу зноў вяртацца, ці як гэта разумець? Ну так і ёсць фактычна, да, там же... Ну, бок тут такая крайнасць, ведаеш? Крайнасць, тому што ты нічога. І окей, калі гэта вялікая кампанія, ты можаш взяць яшчэ адпачынак свой, там, ну, які аплачваецца, плюс экстра, плюс ще за свой рахунак возьмеш адпачынак, і ўсё, тебе трэба нянька, мама. Гэта вялікая праблема, і калі казаць пра... Да. Але тут, бачиш, яны не глядять на жанчын, нібыта вось ты знікнеш. Ты такі самы роўны чалавек, як любы другі там. Я, кстати, про мужчин. 9 месяцаў паходзіш жыватом, потым нарадзіш і праз 2 тыдні. Ну, типу, да, і все нормально. То бок тут няма дыскрымінацыі на гэту тэму. Але я разумею, наколькі гэта цяжка жанчыне, якая хоча стаць мамай, просто прыняць факт, што ты можаш згубіць працу, калі ты выберэш быць з дзіцёнкам там больш, чым тыдняў. Ну, гэта вось цікавая розніца паміж штатамі Беларусі. Это такія палюсы, мне падаецца. Да, крайнасці. То бок я не ведаю, ну, і то нездарова выглядае, але дзіва дзіўнае. Я думаю, это таксама вельмі важна, ну, тыпу, в контексте, потому что нават это тоже может не записывать. А великая проблема, ну вот, калі глядзець в разрезе психологии, напрыклад, там психотерапия, великая проблема штатов, с чым, в принципе, люди, это с контрзалежнасцю. Типа, они не могут связь будаваць, ну, типа, партнерскую нормальную, потому что у них, типа, травмы развития раннего, потому что у них от мамы вельмі хутка отлучают, и дети, ну, типа, поголовно просто это травма, ну, такая нация ідзе. Вот. И атрымліваецца из-за того, что у них вот это есть травма розвитку, ну, типа, там, и это самая база. И просто потом вот это вот амбивалентная привязанность, типа тревожные, вот, ну, как бы избегающие типы, ну, и крыцей. И это все просто вельмі моцна уплывае потым, как люди формуют свои связи. Вот. И тому тут такое. Крыцей прям такая прям поколенческая проблема за гэтага. Ну да, гэта, конечно, цікавы такі феномен псіхалагічны. Але ўсё роўна у меня ёсць
Гэта вось мой сіндром самазванца, што мне трэба, каб мне гэта можа яшчэ бэкграунд мой траўміраваны з Беларусі. Тут я не адчуваю такога, але ўсё роўна есці я сюды спрабую выглядаць прафесійна. Хаця мне тут на працы на інспекцыях мне называюць леди босс. Гэта так смешна. І я зразумела, чаму мне растлумачылі потым, чаму я спытала сваіх калегі, чаму называць леди босс. І он мне кажа, ты сюды прыходзіш, ты овер падрыхтованная. Мне тут чертежи все распечатаны, я все там хайлайтером выделю, у меня все папочка, все чертежи, я вся в этом у экіпіроўкі з каскай зусім апранутая. І заўсёды я мала размаўляю, то бок только по справе, по делу. Я сюды, потому что у меня английская мова, они думают, что я просто такая умная штучка пришла, а я просто лишний раз, думаю, так это значит, это разумный человек, той, хто больше учить. Я просто молчу, потому что моя мова не такая уж и классная, английская мова. Я лишь помолчу, а яны думают, а я еще хожу, все фотографую разные там некие дефекты, які я знайду на будоўлі. Калі падыходжу з пытаннем, то докладно по тому, что я нашла дефект некий. Все записываю, все фиксую. И они говорят, леди босс, они думают, что я такой реально строгий инспектор пришла. Нехай думают. А я сама думаю, господи, як это все ж разразумець. Гэта ж мне трэба то, што зрабіць выгляд, што я все разумею. То, што я не зразумею, мне трэба запомніць, што я не зразумела, каб я потым могла просто там, ведаю, перакласціць і спытаць у калег, што гэта значыла, вось гэта праблема, ці гэта праблема. То бок мне мой мозг працуе на 360. І ты і іграеш, і працуеш, і яшчэ спрабуеш все запомніць то, што ты не зразумеў. І вось я выглядаю, як леди босс, здаецца. Знаешь, так это ты так кажаш, я так адчуваю, нібыта, знаешь, вельмі багата напругі, можа быць, канешне, што столькі трэба атрымаць. Да, як увогуле, я так, как ты знаешь, я калі думаю пра гэтую прафесію і цябе слухаю, это ж такая колькасць адказнасці. І як табе з гэтым увогуле, у гэтай прафесіі? Блин, гэта таксама асалода, слухай, я не ведаю. Гэта можа я такая, извращенный мой мозг, ці што, але чым складаней і тим больше Вкусы ваши весьма специфичны, да? Да, чым складаней, тим больше адказней, я просто, нібыта ще больш паглыбляюся ў гэта, і хочется зрабіць все найлепшым образом. То бок, да, з адказнасцю гэта так. Асабліва, калі ты ўяўляеш, што з твоей памылкі гэта можа, нехто можа і, канешне, памерці, спадзяюся, не, але, сапраўды, твоя памылка можа дараго стоіць. І не ведаю. Гэта, да. Гэта пастаянна са мной у галаве, і атрымоўваецца, што працаваўшы 7 гадоў у Мінску і праектуючы мінскае метро, пасля я атрымала офер, як прамоушн. То бок гэта была, я нават не памятаю, ці такая сама была пазіцыя, ці больше, але я атрымала прапанову далучыцца да маскоўскай кампаніі, якая праектуе маскоўскае менавіта метро. Раней мы для іх рабілі праекты, то бок яны ўжо замаўлялі. Яны ўжо ведалі нашых спецыялістаў, можна дакладна пра мяне персанальна, але ўсё роўна яны ведалі, з кім працуюць. І атрымала я такі офер, і ось год апошні перад тым, як пераехаць у Амерыку, я працавала на маскоўскую кампанію. То бок я жила ў Мінску, мы працавалі... ты з Менску працавала. Да, з Менску. То бок я працавала удалённа, то бок там мы могли ездить на какие-нибудь... мне не давялося, я еще не допрацавала таго часу, я не ездила на інспекцыі, на аўтарскія, але да, мы праектавалі метро маскоўскае. І вось тут, канешне, просто другі ўзровень быў прафесійны ў плане гэта Масква, там патрабуюць там другія зусім патрабаванні, нормы, яны больш строгія, іх больш просто. Просто маскоўскае метро, мінскае, маскоўскае на шырэ, сапраўды больш пракачанае. І гэта быў, і там таксама нам далі цэлую станцыю на кожных амаль, то бок, каб мы адказныя былі за ўсю рабочку, напрыклад. І ты тут разумееш, што ты з нуля станцыю, там, в камандзе архітэктар ты ствараеш з нуля станцыю, якая реально вось ужо будуецца. Ты разумееш, што я пабудуецца. Не просто конкурс, што ты там можаш паказаць себя. Реально ты працуеш над нечым. І яшчэ у нас была такая каманда, боже, все такія архітэктары класныя. І я не ведаю, той год, які працавала на маскоўскую кампанію з нашымі архітэктарамі. Я, канешне, шмат усяго ад іх навучылася. І шмат сяброў тады знайшла таксама. Вось. І да, маскоўскі гэты год мне навучыў, як працаваць удалённа і працаваць, хоць гэта, конечно, адна мова, это Расія, менавіта як працаваць з нормамі чужой краіны. То бок я вывучыла нормы беларускія, там
То бок, А не можна вучце- разняцца? Ну, типу, да? Ой, ну то бок ведаеш, як беларускія нормы гэта можа як такія пачатковая школа, то расійскі нормы Окей. гэта ўжо старэйшая школа, да. То бок яны шырэй, яны больш усяго прадугледжаны, іх просто яны просто больш развітыя. То бок Ну, беларускія там нормы маштаб іншы, сапраўды. Ну, типу, То бок мы нормы беларускія абнаўляюцца, то бок больш гледзячы, конечно, па старанам, як там у Расіі, як у Еўропе робіцца. Да, і для меня гэта был просто вау. Гэта яшчэ разабрацца, а яшчэ станцыі большыя па памерам. І там гэты развязкі, там колькі 6 паверхаў пад зямлёй. Гэта была станцыя, над якой я працавала. О май гад. І гэта яна яшчэ была з то бок 2 станцыі, яны былі перасадачнымі. Ой, это был такой, конечно, азарт. Это все зразумець, пасадзіць і зрабіць для ўсіх усе памяшканні, для ўсіх тэхналогій, для ўсіх аперацый пасадзіць на 6 гэтых паверхаў пад зямлёй. Боже, як ты смачна пра гэта распавядаеш, я не могу. Ну, бо гэта смачна, ты ж разумееш, гэта ж просто, я не ведаю, гэта просто сексуальна. Гэта вось праца, калі ты... Я і кажу, я гляжу просто... А ты ще паралельна, калі ты робіш вось гэту рабочку, калі ты плануеш станцыю, ты ж кампанентамі плануеш, тут будзе блок такі, ты потым ты расчленяеш на мелкія дэталі, ты все павінен туда, просто як пазл збіраеш. Гэта станцыя твой пазл. І ты паралельна думаеш пра інтэр'ер. Бо як ты зараз гэты пазл збіраеш канструктыўны, як будзе інтэр'ер выглядаць, бо гэта будзе ўплываць, гэта будзе дапамагаць, гэта будзе мешаць мне. І ты паралельна ўжо думаеш і паралельна робіш нейкія там скетчы, нешта для інтэр'ера. І гэта таксама вось архітэктар, які быў галоўны архітэктар у нас, ну і ўсе мои настаўнікі галоўны архітэктар, якімі працавала, яны вось пастаянна мяне пушылі на то, што ты павінна паралельна думаць і пра тэхналогію, і пра эстэтыку. І вось гэта вось кайф архітэктурны, які я знайшла такое метро, бо тут шмат тэхналогій, шмат, просто выклік сабе. І яшчэ ты думаеш пра эстэтыку. Трэба працаваць, господи. Ну да. А тут паглядзець толькі на сантэхнічныя ці электрычныя чертежы, такая, боже мой, што гэта за касмічная схема, як вас чытаць? Але таксама навучылася, зразумела, ну, конечно, не скажу, што я эксперт, але ну, было нелёгка, але... Ведаеш, усю гадзіну ўсё, пра што ты распавядаеш, для мяне ты ведаеш, я такая, ну, типа, ну, нейкі космас, вот, типа, сапраўды, тому што, ну, типа, як гэта ўсё, ну... Всё реально, да. Калі ёсць страсть, калі ёсць passion, бачыш, гэта ўсё реально. Калі ты знаходзіш сваю страсть. Вось гэта самае галоўнае, напрыклад. Напэўна, я думаю. Ну, цяпер так. Ну, для цябе гэта так, я чую. Але зараз паглядзім, як у меня будзе з гэтым новым напрамкам, больш менеджменцкім, як у меня з гэтым атрымаецца у нью-йоркскім метро, бо гэта сапраўды новае, гэта выклік сабе новым. Я яшчэ не ведаю, кім я хочу быць, калі вырасту, але дакладна хочу вызываць гэта. Ты мне забрала пытанне. Кім ты хочаш быць, калі ты вырасцеш? Ну, бачыш, па метро уже тут павінна быць. Я нават так уже думаю, раз мне так уже жыццё пакідала, што я і ў Беларусі, і ў Расіі праектавала метро, зараз я ў Нью-Йорку працую як архітэкт. Я пра то, што я ўжо не раблю нейкія там сабе такія высновы і мэты на будучыню, прям такі, всё, я буду ў нью-йоркскім метро, бо я так рабіла з Мінскам. І бачыш, мне жыццё пакідала. І зараз думаю, блин, хто ведае, можа, я яшчэ дзе папрацую, можа, яшчэ ў другой краіне папрацую. Ну, гэта думка ў мяне ў галаве ёсць зараз, і гэта цікава. То бок мне расшырыўся гэты гарызонт, і я думаю, блин, а вот ёсць жа яшчэ столькі краін еўрапейскіх з такімі цікавымі станцыямі. Ну, конечно, сколькі метро? Я цяпер буду, калі хадзіць у метро, буду пра цябе заўсёды думаць пра тое, што колькі яшчэ метро ў свеце ёсць, але я калі хожу па метро ў любой краіне, як турыст, як заўгодна, мне ж ёсць такая ўжо прафесійная дэфармацыя. Я пастаянна звяртаю увагу, дзе якія касякі, там нават ёсць такія решотачкі, ці нейкі люк, што дзе якія праходзяць гэтыя кабельныя канструкцыі электрычныя ці сантэхнічныя трубы. Я, нават у Нью-Йорку я разумею, дзе электрыка ідзе, дзе сантэхніка ідзе, дзе ідзе каналізацыя, вада. Метрошная зануда, я зразумела. Я задрот. І калі я сабрам гэта расказваю, такія, блин, ну ты, конечно, задрот. Я яшчэ ведаю, што ты сказала, типа, пра Village Girl, а ты з Менску сама? Не, я не з Менску. Таму я сказала, што я Village Girl. Я нарадзілася ў Гродна. Бацькі пераехалі там, калі я была ще ўсё малая, у вёску, у Мастовскім раёне, Гродненская вобласць. І потым я ў Мастах, то бок я всю школу прайшла ў Мастах, але мы пастаянна ездзілі ў вёску, то бок мы там, ну, то бок з вёскай была пастаянна сувязь. І ўсё роўна гэта Гродненская вобласць, маленькі гарадочак, ведаеш, і як бы такое жаданне вялікае вырвацца з маленькага гарадочку, яно мяне
так нармальна штурхала наперад. Я чаму запытала, тому што фактычна ў тваім досведзе не было метро. Просто я сама таксама не з Менску, і я у метро, типу, ну, для меня это диво дивно. Я помню, мы в Минск приезжали, я такая, а можем покататься на метро? Ну, типу, эскалатор и метро — это просто вот, ну, как бы, добрый вечер, просто великое что-то из іншай планеты. Так вось менавіта, можа, гэта мне так і зачапіла, што гэта, калі я пераехала ў Мінск ужо вучыцца, што, ну, гэта ж, вялікі горад, і ты ў сталіцы жывеш, і то бок ты карыстаешся метро. Ну, можа, нешта ў гэтым і ёсць сапраўды. Зараз мы паразмаўлялі, і так я падняла ўсе гэтыя свае ўзроўні жыцця і весь свой шлях гэты кар'ерны. Я проста сама разумею, што гэта не лёгкі шлях, хоць як бы там я ўжо не жартавала пра тое, што ось весела, галаўломачкі я люблю і ўсё Я 2 гады ў псіхатэрапеўта першае свае так сидзела, стендап свайго жыцця расказвала. Да. Тыпу, я притваряюся, што все зашибісь, но ведаеш, сапраўды гэта нелёгка. І калі так змяніць краіну і пачаць спачатку, і ты губляеш, ну, часта, нават і зараз такое мне бываюць гэты качелі, што ты губляеш веру ў сябе, ты думаеш, што ну сапраўды што тут атрымаецца, і не толькі ты сам веру ў сябе губляеш, ты адчуваеш, што там можа і твоё асяроддзе, якое набліжэйшае, яны, канешне, даюць табе лепшага, бо клапоцяцца, бо ведаюць, як складана вярнуцца ў сферу, і яны час таксама, ну там, тыпу, можа, пераглядзі, кідай. Можа, вайці. Ну, IT гэта, ведаеш, я, дарэчы, брала тут курсы, проста разумець, ці маё гэта. Я зразумела, не, я люблю бачыць і гэта, як гэта, бачыць, што я зрабіла в плане таком фізічным. Мне трэба патрогаць, в землю эту, ну, як ты распавядала, в котлован гэта спусціцца. Я хочу вось пощупаць то, што я зрабіла. І да, і пры той, што шмат хто там з блізкіх нават казаў, што пераглядзі, выберы нешта прасцей, бо гэта новая краіна, новыя нормы, новыя правілы гульні. І новая сістэма вымірання, ну, гэта ж трындзец. Гэта ж перабудуй свае мазгі на новую сістэму. На новай мове гэта трэба ўсё пачаць. І там таксама мне такое прапановалі, парады давалі, што папробуй сметчыкам папрацаваць. Ну гэта лягчэй, не трэба ламаць голову, не трэба свой дыплом пацверджваць, не трэба ліцэнзію атрымаць. Це ж ліцэнзію шлях у мяне мама не гарюй. Гэта, дарэчы, это ж, ну, як бы мае такое, як бы гол мой, атрымаць ліцэнзію тут, ну то бок як гэта, план на кар'ерную будучыню. Я хочу атрымаць ліцэнзію. Я за гэта вырашыла. І гэта ж экспіріенсная праграма, і трэба залічыць свой працоўны досвед, мне трэба сваім дыпломам разабрацца, як мне ўвогуле яго залічыць, бо гэта непроста. І потым мне чакае 6 экзаменаў. 6 экзаменаў па розным сферам. Мала было 6 год у беларускім універы, так яшчэ. Пачынаем яшчэ спачатку. І ведаеш, і я некалькі разоў амаль здавалася, такое было, што тыпу, можа реально апусціць рукі і кінуць гэта дурное і зрабіць сваё жыццё лягчэй, бо навошта? Ты просто, ты ж сваё здароўе таксама губляеш. Вось, але я не здалася. Ну, бо я такі, ведаеш, напэўна, трошкі стаббарны, я такі ўпёрты чалавек і мэтанакіраваны, можа аж занадта, бо я сама сабе праблемы ствараю. Слухай, ну, как это... Але цікавей жыць, так ведаеш. І ўсё ж таки, калі вот этот та самая пэшн, про которую ты кажаш, і з якім запалом у вачах ты про гэта расказваеш, ну, гэта твой шлях, хіба. Так, напэўна. Напэўна. Сэнсе, напэўна. Я ўпэўнена, што гэта мой шлях, што гэта за напэўна. Я ўпэўнена, я гэта адчуваю. Просто, да, трэба прымаць... Па-рознаму бывае. Па-рознаму бывае. Хацелі катаюць туды-сюды, і здаецца, што ўсё. Першыя пару месяцаў прыходзіла з працы, просто ложилася і лежала, і ні з кім не размаўляла. Бо мне англійскай мове так было цяжка, і я ні з кім ні на якой мове размаўляла. Ні на беларускай, ні на рускай, ні на якай. Я просто лежала, і ўсё. І трупікам была. Но потым уже, ведаеш, там пачала хадзіць у джым зноў, на трэніровачкі свае, пачала ўжо сябрамі бачыцца, неяк уже трошкі так расчухала. Рухаемся наперед, все будет Stupid walk for stupid mental health, да, вот это вот. Да. Добре. Ну так. Ну, слухай, вось я сабе такую нават придумала мэту. Ну, не то, что придумала, но мне гэта важно. Расказваць пра сваю краіну здесь, тут, в США. Бо я зразумела, што ніхто не ведае пра Беларусь. Ніхто не ведае. Просто гэта краіна-невідзімка. Я нават, я сюда жила в Беларусі, думаю, гэта мы ж у цэнтры Еўропы. Ё-маё, павінны усе ведаць пра Беларусь. Ніхто не ведае пра Беларусь. Ведаюць Расія, Украіна, што там Еўросаюз, все гэта ведаюць. А Беларусь што, дзе не ведаем. І я, калі вось на працы з усімі сваімі калегамі, нават калі ўсе еш на інспекцыі, там з рознымі інспектарамі размовы, яны ўсе ведаюць, што я з Беларусі.
Я гэта прям мэту ставлю адразу. Я рассказываю, што я из Беларусі. Они спрашивают, откуль твой акцент? Я кажу, ну я из Беларусі. Мгм. Такі, і я бачу, що вони такі, я бачу по очам пустота. Вони не я У них одразу, просто лоудинг, типу, мапа Європи. але вони ж не можуть мене покрити, вони роблять вигляд, що вони ведуть, типу, найс, типу, Я клас. коли на Work and Travel була, я розказувала про Білорусь, і у мене хлопчик, ми на кухні разом працювали, він американець був, и он говорит, такой страны нет, я хорошо знаю географию. Я говорю, в смысле нет? Я ему паспорт свой показала, и, ну, типу, ему прям, ну, доказывала, что есть такая країна. Капец. Ну, так ось, я доказываю, ну, и якби люди мне верят. Типа, откуда твой акцент из Беларуси? Окей. Я им рассказываю ось моим коллегам про метро, что я проектовала метро в Беларуси. Я им показываю наше Минское метро, и як это все у нас выглядає, насколько это эстетично, про наши это барьеры стеклянные уздовж платформы, что они автоматично открываются. Ну, вы поглядите, они просто в захопленнях. Это Беларусь. И мы стоим, я показываю им это, а мы стоим у Нью-Йоркском метро, там инспектуем, ну, их что-нибудь, там крыса може пробегчи по ногам. Ну, то буквось, реаліті, да? Там який-нибудь бездомний чоловік, там недзе ось пайшоў, яго выгналі. Дай нам попрацаваць ідзе адсюль. И вот гэтыя мраморные стены, да? Да, новая станция, ну же не мраморная, мы ж там прямо граніцы. Да, такія больш сучасныя матэрыялы выкарыстоўвалі, але ўсё роўно гэта эстэтыка, гэта вельмі такое ўсё, ідэя ёсць, архітэктурная ідэя мы заўсёды закладвалі. І я ім это паказваю, і мне зараз усе на будоўну, на метро, на мои інспектары, калегі, інжынеры, не ведаюць, што з Беларусі, і калі я некія такія свае любопытныя пытанні задаю, типу, ці будзе тут столь, напрыклад, ці будзе вы закрываеце, гэта ж пасажырская зона, ці будзе вы столь закрываць усе гэтай камунікацыі, там кабелі, все гэта. Мне стаіць інспектор глядзіць такі, Вера, гэта не Мінск, гэта Нью-Йорк, типу, привыкай, что ты ў Нью-Йорку, ты не ў Мінску, тут ніякіх столяў, да? Ніякіх столяў, ніякіх тут вам мрамораў, гранітаў, нічога. Тут ось метро, прыйшлі людзі, каб даехаць дадому, ці на працу дабрацца, все, до свидания. Слухай, так это гордо стало. Да, конечно. Дякую тобі, Вера. Так да, слухай, ти ж розумієш, яке у нас реально метро пригоже. А ще нові станції, вони ж справді такі вже вельми сучасні. І я їх показую, всі в захопленні. І я показую, що які там, ну, в принципі, якісь скетчі, які ескіз ми робили. Такі, вау, і ти так само робила? Нічого собі. І я така сама гэта крила, такі, чик-чик-чик, подрозкрила. О, ну так. Класс. Тому я тут всім розказую про Білорусь. Это пиар-акция просто. Да, я думаю, ну раз я вже тут, і я сумую по своєму дому, по своїй країні, якби я хочу хоч, ну, нечто Блин, таке. класс. Да, тому вони всі ведуть, яке класне білоруське метро. І навіть і кожен раз, коли моя директорка там каже, о, Вера, погляди на гэты ўваходы новые, нам прислали чертежи, типу, як тебе ўваходы? І потім я така сижу, така просто это долонь, твар, типу, что гэта? И она все время поворачивается на мой менеджер и каже, ты гляди, зараз Вера просто купить квиток и поедет назад. Что так расчаровывается в Нью-Йоркском метро. Я написала на жарту, то, что какое там классное метро у нас пригожее, и какое Нью-Йоркское хреновое. И такие все, о, Вера, ну, сори, мы не виноватые мы. Слухай, мне падаецца, это такая важная штука, что ты зараз скажешь, потому что ведаешь, как это визитная карточка Беларуси, что там звычайно, там чистая, да, вот мне больше за все бесит. А тут, разумеешь, метро у нас пригоже. Ну, типу, ну, блин, ну клас. Ну, да. Треба ганариться. Дякую.